Нас учора было тысячи, сотні тысяч, у сталіцы ў дзесятках гарадоў па ўсёй краіне. Лёгка, кажуць, за мяжы, а сэрца баліць, бо толькі учора быў побач, і кожны дзень мару, што хутка будзем разам. Мы вельмі часта ставім пытанне самі перад сабой, ці варта выходзіць на акцыі, ставім, перажываем, ці выйдуць нашы паплечнікі, і зноў пытаемся, ці гэта патрэбна. Успамінаю, калі ў пачатку 90-х яшчэ студэнтам узначальваў стачкам гістарычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І мы выйшлі на плошчу Незалежнасці. Да гэтага часу ў мяне перад вачыма захавалася карціна. Да плошчы рухалася велізарная калона працоўных МАЗа, а за імі МТЗ, завода Вавілава, і іх дзесяткі тысяч, сотні тысяч. Памятаю і тое шчасце ад разумення таго, якая мы разам моц, сіла, магутнасці і праўды, бо мы народная крыніца, крыніца добра. Так бы хацелася, марылася, што ўжо заўтра ўсё вырашыцца. Паверце мне так пашчасціла ў жыцці дзіўным чынам, што мае мары здзяйсняюцца. Перакананы ў тым, што толькі той чалавек, які марыць, мае будучыню. А нашая сённяшняя мара – гэта мара мільёнаў. Свабодная ад гвалту і прыніжэння, поўнае шчасце і натхнення, наша любая Беларусь. Нас затрымліваюць, арыштоўваюць, б'юць, катуюць, сеяць страх і сумненне, але мы ідзем, і ідзем наперад, натхняючы адзін аднаго, бо мы на правільным шляху, мы ёсць адзін у аднаго, а ўсе мы разам Беларусь. Толькі ў нашых сілах зрабіць так, каб гэты рэжым, гэтыя муры рухнулі, бо мы прагнем свабоды. І мур хутка рухне, ён рухне і пахавае свет стары, бо нас не злічона, нас мільёны. Я мару, я веру, я перакананы.